Здоровки! Ой, як я хвалююся! Я Казик, на все маю от Казик и ма разнести сябро. А сёння у першиню иду в садок. Тарзан! Тарзан, сяди тут и никуда не сыходь. Пан директор, я покинула Тарзана каля садка. Ой, дороженьки, привитанне. Вы у веселым садку, а я няня Каролина. Хутка з'явятся малые, и мне треба подрыхтоваться. До побачення, Казичек, хутка убачимся. Нам будет цікаво доведаться, як пройдет твой день. Ну все, бывай, бывай. За меня не хвалюйся. Хутка сустренимся. Ой, як тут цікаво и пригожа. Только никого нема. Ну вось, даремно батько приспешвал. Ну все, все, дороженькая, не сумуй. Мы хутка вернемся. Обяцаете? Вядома, не хвалюйся. Ой. Привитання. А я с незнакомыми не размовляю. Вось и добра, давай знакомиться. Меня зовут Казик. Я вельми люблю гульни и все познавальное. Музыку и малявать. А як твое имя? Ну, коли мы уже познакомились, то скажу. А ты не будешь дражниться? Нет. У меня редкое имя. Меня зовут Милка. Милка. Якое пригожее имя мне подобается. Не хочу, не пойду хочу домов до бабули. Не хочу. Не пойди. Так, починается. Мы с тобой учора домовлялись, и ты сгодился. Учора сгодился, сегодня не хочу. Ось убачишь, тебе сподобается. Але коли мне будет сумно, завтра я застанусь дома. Витаем тебе, сябра. Як вы меня назвали? Сябра. Сябра. Меня еще так никто не называл. А это так приятно. Я Юзик. Юзик. А я Нилка. Якое пригожее имя. Дякуй. А это Казик. Пропоную погулять разом. А мне матуля казала, что у садку повинны быть выхователи. Цікаво, а чому тут нікого нема? Як гэта нема? Ой, хто тут? Чий гэта голас? Адкуль ён? Боюся, хаваюся. Не трэба хавацца, давайте лепей знаёміцца. Я няня Караліна. А я Казік. А я Нилка, а это Юзик. А чому ты сам не откажешь, як тебе кличе? А он соромится. Я не соромлюсь, я просто стиплый. А стиплость – это головная рыса моего характера. Стиплость – это вельми добрая рыса, але и ветливость так само не благо. Ну, сябры мои, у вас что, погуляем? Хиба такое бывает, как дорослые с детьми сябровали. А як же, сябровство не залежите до взрослых. Чого яно залежить? А давайте гэта высветлим разом. Вось, напрыклад, мне вельми приемно вас бачить и с вами размаўлять. А вам? Нам так само. Ну вось, гэта уже нагода для сябровства. А я хочу почаставать вас усіх зефірками. Мне батьки с собой кудалі. Правда хочешь? Так, частуйтеся, калі ласка. Один. Так. Два. Так. Три. Еще. Три зефірки на четверых. Ой, мне як завсёды не хапіло. Так увесь час отбывается, я так люблю солоченькое. Не сумуй, Юзик, сапраўдные сябры заўжды делятся одно за одним. Так, у нас три зефірки на четверых. Як думаете, зможем мы их поделить на усіх? А моя старейшая сестра завсёды каже, давайте поделим пополам. Может, пополам? Коли три зефірки пополам, то будьте за много. Спокойно, треба подлічить. Так. Ой! Тарзан, на место! Як не сорамно! Пробачьте, милый, это был мой собачка. Я покинула его у дворы, а он неяк прокрался у покой. И вось. Ну ничего, Каролина, и он, певно, был голодный.
Две зефірки. Зато я тепер нам хопить пополам. Ура, пополам! Саправды, калі две зефірки, я ще і пополам хопить на четверых. Ліха без добра не бывае, ё такая прымаўка. Зато усё пополам і усё пароўну. А сапраўдныя сябры усё дзеляць пароўну. А яшчэ вы павінны памятаць, што сапраўдныя сябры не зайздросцяць, не крыўдзяць адно аднаго і заўсёды прыходзяць на дапамогу. А вы што пра сяброўства кажуць беларускія прымаўкі? Так. О. Дрэва трымаецца каранямі, а чалавек сябрамі. А вось яшчэ. Сяброўства не грыб, у лесе не знойдзеш. Усё зразумела? Усё, нянька. Ага. Казік, а як ты растлумачыў бы вось гэтую прымаўку пра грыб? Мы не грыбы, мы дзеці. Угу. А нас што, у лесе знайшлі? Гэта прымаўка такая дзіўная. У прымаўках часта бываюць параўнанні. Грыб не проста знайсці, а сяброўства яшчэ цяжэй. Але ў нашым садку прасцей. Пополам прасцей. Не, у два разы прасцей. Так, прасцей. І я спадзяюся, з часам ваша сяброўства будзе толькі мацней, мае дарагія. А вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, хатнія заданне. Папрасіце вашых бацькоў пашукаць беларускую прымаўку пра сяброўства. А потым разам напішыце ў каментары да відэа. Будьте здоровы, неузабаве сустрэнемся. Заставайтеся ў вясёлым садку. Пакуль. Да пабачэння. Да сустрэчы.